ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, сьогодні Костел католицький означає другую неделю Великодную, або неделю Божої милосердності. Подчас гэтай мши молимся за Ірину Збислава Філіповичу, всіх померлих сімей Пока Філіповичу Маковських. И просим Бога за наши грехи, как мы чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Марако Божий, Сине Отца, який бережне себе грехи і світу, змилуйся над нами, який бережне себе грехи і світу, прийми моління нашої, який сидиш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі молиться. Амен. Молимся. Боже бесконца милосердный, Ты проштогодовое святкование Великой Ночи, оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебе, повеличь у нас свою ласку, каб мы глибей спостигли велич хросту, яким были очищенные, могутность Духа, яким были одродженные, и коштовность крови, якой были откуплены ям. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живем, и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Сідайте.
Читання книги Дзеяў апосталаў. Усе тыя, хто паверыў, былі адзіныя сэрцам і душою, і ніхто не называў уласным нічога з маёмасці сваёй, якая належала яму, але ўсё ў іх было супольнае. Апосталы з вялікай моцай давалі сведчанне пра ўваскрасенне Пана Езуса, і ўсе яны мелі вялікую ласку. Не было сярод іх нікога, хто б цярпеў нястачу, бо ўсе, хто валодаў зямлёю або дамамі, прадавалі іх і прыносілі грошы ад продажу і клалі да ног апосталаў, і раздавалася кожнаму паводле патрэбы ягонай. Гэта Слова Божае. Дякуєм Пану Богу. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Няхай скаже Израиль, навеки милосердность ягоная. Няхай скаже теперь дом Аарона, навеки милосердность ягоная. Няхай скажуть тих, хто боїться Пана, навеки милосердность ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Правица Пана взнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, а лежить буду и обещать справы Пана. Моцно покарал мяне Пана, але на смерть не выдал. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Камінь, откинутий будівниками, став головою угла. Пан учинив гэта, і дивне яно в очах наших. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться в ім і веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Читание первого послания святого апостола Петра. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який праз великую милосердность свою одрадил нас до живой надеи праз воскресение Иисуса Христа из мертвых, до спадщины незнищальной, беззаганной и неувядальной, якая захована на небесах для вас, умацованных у силе Божией, праз веру дзеля збавлення, готового объявиться в апошні час. Гэтаму радуйцеся, нават калі цяпер і давядзецца трохі пасумаваць падчас розных выпрабаванняў, каб правераная ваша вера аказалася нашмат каштоўнейшай за тленнае золата, якое выпрабоўваеце агнём, на славу і хвалу і пашану падчас аб'яўлення Иисуса Христа. Хоць вы не бачылі, любіце Яго, і хоць цяпер не бачыце Яго, верыце ў Яго, весяліцеся радасцю невыказаную і найслаўнейшую, дасягаючы мэты веры нашай, збаўлення душ. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Яна. Хвала Табе, Пане. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дому, дзе збіраліся вучні, былі замкнёны ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» Сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме. І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя, і Тамаш з імі, хоць дзверы былі замкнёныя. Прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам!» Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь неверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы. І каб веруючы, вы мелі жыццё ў імя ягонае. Гэта слова Пана. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Як вы ведаеце, сёння першая нядзеля месяца, быў першы чацвер, першая пятніца, таксама субота, першая месяца. У суботу мы былі сёння стаўпецкі дэканат, хто захацеў паехаць. Былі ў Буцлаве, у Маткі Божай, у доме Маткі Божай у Беларусі, можам так назваць, асаблівы дом Маткі Божай. Я калі ехаў, то, знаеце, скажу так шчыра, як далёка, як было б добра ехаць усім у Стоўбцы. А тут у Буцлаў, па нейкіх дарожках там, адзін раз машыну троху занясло, я чуць са страху не памёр, едучы назад ужо, праўда. Это, думаю, добра, што помаліўся, в случае чего было бы и хорошо сразу так это. Але так, думаю, треба все ж таки так и все-таки нашу Матку Божию доставать з закромов этих, где она там висит, а вы знаете, где она висит. Матка Божия, якая принесена святым Фабіянам нашим у Стоўбцы, Матка Божа Ружанцова, ту, якую ушанавалі столькі гадоў нашыя продкі тут на гэтай зямлі. Вось, трэба неякія даставаць з тых, як кажуць, з той часткі, вяртаць яе на родзіну і аддаваць пашану. Тут вось гэта самае найважнейшае, пашану гэтым абразу. Але абраз абразом, але тая пашана павінна перш за ўсё, напэўна, вынікаць з нашага сэрца. Але калі прыехаў у Буцлаў і бачу, якая прыгожая, які прыгожы абраз Маткі Божай, якой ўсё хоць там это троху сэрца пацешылася, і думаю, тая ўся падарожжа была недарэмная. Пагэтаму дзякуем Пану Богу за ўсё. І як вы ведаеце, сённяшняя тэма была гэтага тыдня і гэтага дня, гэтай першай суботы, першай нядзелі, першай пятніцы, тэма 9-га Божага прыказання, якое гучыць даволі так цікава: «Не пажадай жонкі бліжняга твайго».
И 10-е, похожее приказание, так само не пожадай маёмасці ближняга твайго, ані вала, ані осла, ані всего, что належит ближнему твоему. Есть такое слово волшебное, як кажуть, цудоўнае, чароўнае, не пожадай. І там яно гучыць, і даволі моцна гучыць гэтае слово. Чамусьці Пан Бог захацеў, каб гэтае слово прагучала для чалавека у гэтых 10 Божых приказанняў. Не пожадай. Але перад тым, як распачаць рэфлексію над разважанні над гэтым приказаннем, я хацеў бы вам прачытаць псальм. Псальм 41. Вельмі цікавы псальм. Сёння ксёндз з Фані Палякі забыў, Денис, ён гаварыў такую канферэнцыю і вельмі прагучаў, калі ён чытаў гэты псальм. Для мяне было ўсё зразумела ў маім жыцці, абсалютна. Што ж чалавек, поэтому у перспектыве гэтага псальма, што чалавеку найбольш патрэбна ў гэтым, глядзіце, які псальм прыгожы. Як імкнецца лень да крыніц вады, так імкнецца душа моя да Цябе, Божа. Прагне душа моя да Бога, Бога моцнага і жывога. Калі прыйду і з'яўлюся перад абліччам Божым, слёзы мае былі мне хлебам удзень і ўначы, калі гаварылі мне штодня, дзе твой Бог. Паглядзіце, якія прыгожыя словы гэтага псальма, чаго мы павінны найбольш пажадаць, як пажадаць павінна душа Бога, як алень імкнецца да крыніц вады, як бягіць звер, каб напіцца, як мы прагнем, як прага ў нас есть смага велька, як мы хочам вады напіцца, каб хутчэй заспакоіць гэтую смагу, як бурчыць жалудак, калі мы галодныя, як хочам хоць што-небудзь, нават млее чалавек, каб што-небудзь з'есці. Так душа наша павінна імкнуцца, прагнуць Бога, Бога жывога. Не толькі Бога, але Бога жывога, моцнага і жывога. Гэта такія цікавыя словы. Можа, так для нас пачытайце вы ў сваіх разважаннях сёння асаблівым чынам падчас вечаровай малітвы, адкрыйце сабе псальм 41, пачытайце яго. Гэта будзе вельмі карысна для нас. Вось што з'яўляецца прагненнем усяго нашага сэрца, усёй нашай душы, дарагія браты і сёстры. У 2 апошніх запаведзях дэкалогу выразна гучыць папярэджанне Пана Бога, скіраванае да кожнага чалавека, каб сачыў за парывамі свайго сэрца. Чалавек адзінае стварэнне на зямлі, якое мае розум і вольную волю, вялікія дары, з якімі непарыўна звязана адказнасць. Кожны чалавечы ўчынак – гэта ўчынак сэрца, бо ў сэрцы ўзнікае рашэнне, якое пасля выконваюць ногі, рукі, язык. І сапраўды за нашыя ўчынкі не адказваюць ані рукі, ані ногі, ані язык, адказвае сэрца. Яно вырашае, чаго вартыя нашы справы і чаго вартыя мы самі. Аднак трэба сказаць адкрыта, што нашае сэрца спакойнае толькі тады, калі мы спім, бо калі трэба дзейнічаць, яно становіцца полем змагання магутных сілаў. Розум дыктуе сваю правату, пачуцці патрабуюць улічыць іхнюю. Магутныя інстынкты, такія як голад, смага, секс, могуць таксама шмат што сказаць, урэшце набытыя схільнасці, добрыя і дрэнныя, дамагаюцца свайго. Амаль пры кожным рашэнні ўсе гэтыя сілы даюць пра сябе знаць і хочуць як найбольш скарыстаць для сябе. Вельмі магутныя гэтыя патаемныя сілы, якія часта проста раздзіраюць людское сэрца. І ўсё добра да таго моманту, пакуль мудрасць
здольная трымаць іх у руках, здольная выкарыстоўваць іх для дабра чалавека. Бо ўсе сілы, нават і гэтыя сляпыя, могуць быць выкарыстаны для дабра. Аднак бяда таму чалавеку, які праігнаруе моц гэтых сілаў і дазволіць ім кіраваць ягонымі ўчынкамі. Тады яго чакае непазбежнае паражэнне. Закон пажадлівасці, прагнення, адсоўвае ўсё на другі план, падпарадкоўвае сабе людзей і рэчы. Таму і першы знак пажадлівасці, якая нараджаецца ў чалавеку, гэта настойлівае вяртанне ў думках да прадмету пажадання. Чалавек 100 разоў на дзень ловіць сябе на тым, што думкі яго круцяцца вакол таго прадмету, якога ён прагне. Гэта папераджальны сігнал, што трэба заняцца чымсьці іншым, усё сваё сэрца падключыць да тае справы, якую мы любім, якая нас цешыць, якую мы цэнім, каб такім чынам крыху забыць пра жаданы прадмет. Пры захаванні спакою і пры параўнальна невялікім высілку магчымая перамога. Праз нейкі час да чалавека вяртаецца раўнавага духу. Аднак, калі чалавек праігнаруе гэтую прагу, якая ў ім абуджаецца, то ў хуткім часе апынецца на другім адрэзку шляху, што вядзе яго да трагедыі. Гэта ўжо этап кружэння вакол прадмету жадання, пошукі, магчымасці, каб яго дасягнуць. Незвычайную хітрасцю такі чалавек здолее скарыстаць усё навокал, каб дасягнуць жаданай мэты, працу, адпачынак, сустрэчы з людзьмі, нават выхад з касцёла. Ён будзе пастаянна шукаць прычыны, каб быць блізка да таго, чаго прагне. Як не захоча пайсці да касцёла, напрыклад, з раніцы, будзе шукаць усе магчымыя і немагчымыя прычыны, якія, каб яму здаліся, нават даўленне паднімецца, калі трэба. Знаеце, то даўленне мае такую схільнасць. Чалавек не захоча ісці да касцёла, ой, не хочется, так не хочется ісці, што захварэе, можа захварэць, і тэмпература паднімецца, все, што хочаце. Это калі чалавеку няма прагнення такое, пажадлівасць такая, не зрабіць гэтага, то нават гэта самае. Людзі, якія збоку назіраюць за такім чалавекам, смяюцца з яго, але ён сам гэтага не заўважае, ні на што не рэагуе, не слухае заўвагаў, гатовы прысягнуць, што ўсе памыляюцца, што ён зусім не шукае таго, у чым яго абвінавачваюць. На гэтым этапе ўжо вельмі цяжка спыніцца. Жаданне асляпляе чалавека, і ён сам не бачыць выйсця. Спыніцца можа толькі пры дапамозе працягнутай сяброўскай рукі, і толькі тады, калі сам чалавек, аслеплены жаданнем, аб гэтым просіць і згодзіцца на гэта. Трэці этап развіцця пажадлівасці – узмацненне жадання праз кантакт з жаданым прадметам. Кожнае такое спатканне падлівае масла ў агонь. Людзі, якія гэта перажылі і здолелі з гэтага выбрацца, кажуць пра апантанасць. І гэта дакладнае вызначэнне. Бескантрольная пажадлівасць можа апутаць чалавека і зрабіць яго сваім нявольнікам. Сярод рознага тыпу пажадлівасцяў дзве найбольш небяспечныя. Неўтаймаваны секс і хцівасць. Бог, ведаючы моц гэтых вялікіх сілаў, схаваных у сэрцы чалавека, раіць, каб мы іх утаймоўвалі на самым пачатку, тады, калі яны толькі абуджаюцца. На першым этапе гэтай слізкай дарогі, якая вядзе да прорвы.
Адсюль сыходзіць поўная любові айцоўская перасцярога. Не пажадай жонкі бліжняга твайго, не пажадай нічога, што належыць яму, не пажадай. Для чыстага ўсё чыстае. Сексуальная пажадлівасць цесна звязана з пэўнымі прыроджанымі і набытымі схільнасцямі. Ёсць людзі, для якіх апанаваць гэтую пажадлівасць надзвычай цяжка, і ёсць такія, што ніколі не мелі з гэтым вялікіх праблемаў. Як і ў дашлюбны перыяд, так і ў сужэнскім жыцці яны заўсёды трымалі пажадлівасць у сваіх руках. Яны пануюць над ёю, а не яна над імі. Бываюць выпадкі хваравітай сексуальнай звышадчувальнасці з цэлым шлейфам самых розных адхіленняў. Тады ўжо неабходна дапамога ўрача. Але яна не заўсёды дае жаданыя вынікі. Тут не месца абмяркоўваць адхіленні ад нормы. Тым не менш, хрысціянін павінен пра іх ведаць і памятаць, што там, дзе ўмешваецца хвароба, якая выклікае парушэнні ў сексуальным жыцці, там чалавек мае справу з абмежаваннем свабоды, а часта і свядомасці. Варта і з гэтага боку зірнуць на секс. Тым больш, што няма выразнай мяжы паміж людзьмі здаровымі і хворымі. Сярод нас ёсць шмат такіх, хто нічога не ведае пра свае хваробы, бо яны яшчэ не выявіліся у дастатковай ступені, альбо маюць такі характар, што не ускладняюць нармальнага жыцця асобы. Бывае, што пэўнае клінічнае адхіленне ад нормы ў сексуальным жыцці з'яўляецца крыжам для мужа ці жонкі, і трэба мець вялікую мудрасць, каб згодна з воляй Божай да гэтага аднесціся. Заўсёды такога роду праблемы можна меркаваць у канфесіянале, шукаючы іх Божага вырашэння. Тое, пра што я цяпер кажу, гэта яшчэ адна перасцярога, каб мы занадта лёгка не асуджалі іншых. Нельга мераць людзей сваею меркаю, бо гэта ніколі не прыносіць дабра ані таму, хто асуджае, ані тым, каго ён асуджае. Пакіньма гэта Богу. Езус, клапочачыся пра нашае дабро, падкрэслівае значэнне 9 запаведзі, калі кажа, што кожны, хто пажадліва глядзіць на жанчыну, ужо з яе чужаложыў у сваім сэрцы. Ён заклікае таксама адпрэчваць усялякую магчымасць граху. Чалавек нясе адказнасць за пабудову свайго свету. Калі гэты свет будзе збудаваны з блізкай магчымасці граху, то ў ім запануе пажадлівасць. Калі хтосьці з усёй адказнасцю кахае другога чалавека, то не будзе пазіраць на яго дзеля таго, каб займець для сябе, але каб яго узбагаціць. Бо сталасць заключаецца ва ўменні пераключыць сябе з таго, каб мець, на тое, каб быць. Евангелле пастаянна заклікае да таго, каб кімсьці быць. Чалавек, які ўтаймаваў пажадлівасць, адмаўляецца таго, каб шмат мець, на карысць таго, каб кімсьці быць. Такі чалавек чысты, што б ён не ўзяў у свае рукі узбагаціць яго, а не знішчыць. Для чыстага ўсё чыстае, для нячыстага ўсё бруднае, бо да чаго б ён не дакрануўся нават сваім брудным позіркам, заўсёды ўсё запляміць. Не пажадай чужой жонкі, гэта заклік зірнуць. Я хацеў бы сказаць, што гэтае прыказанне таксама адносіцца жонкі ці мужа бліжняга твайго, і кажуць, у два бокі адносіцца і да жанчыны, і да мужчыны, каб гэта так зразумелі мы. Гэта заклік зірнуць на іншую асобу без жадання займець яе для сябе.
Это заклик шанаваць годнасць і свабоду сваю і чужую. Ён датычыць кантактаў паміж людзьмі. Мы павінны памятаць пра яго. Калі глядзім тэлевізар і розныя фільмы, калі чытаем кнігі і прэсу, ён датычыць нашага ўяўлення і нашых жаданняў. Унутраны лад у чалавеку дазваляе яму глядзець на ўсё, што чалавечае, са спакоем, з павагай і адказнасцю. Паважаныя, напэўна, для нас гэта важна памятаць пра пажадлівасць, бо пажадлівасць вядзе чалавека да непанаванасці над сабою. Гэта пажадлівасць, якая калісьці мне гаварылі, асабліва сексуальная пажадлівасць, на якую заўсёды трэба накладваць цуглі. Цуглі гэта закелзаць, як у нас гаварылі. Закелзаць, бо гэта як тройка коней, якая ляціць, і калі яны троху адпускаюцца цуглі, то яна можа занесці невядома куды чалавека. А гэтыя цуглі закладваюцца вачыма, думкамі і словамі, першую чаргу. Цуглі на вочы, цуглі на думкі і цуглі на словы. І вельмі цяжка захавацца ад гэтай пажадлівасці, калі маты пераматы, калі вы бачыце, што маты ўсе абсалютна сексуальнага паходжання. Калі там дзесьці хтосьці сабраўся, камусьці захочацца заўсёды расказаць нейкі анекдот пра сексуальнага кірунку, пра пажадлівасць. Я заўсёды ніколі не забуду такую гісторыю смешную. Ксёндз Унесвіж, старенькі, той, які быў каласоўскі, праводзіў экскурсію па касцёле. Ён сам хадзіў, заўсёды праводзіў. Ну і адзін там да яго дачапіўся нейкі, хадзіў за ксяндзом. А чаму ксяндзу не можна мець жонкі? А чаму ксяндзу не можна мець? А можа гэтак, а можа гэтак. І хадзіў пастаянна, як гэты самы. Гэта ксёндз, так, з культуры, вельмі культурны чалавек быў. Абыходзіў, і што-то расказвае. Уже амаль што жагнаецца. А вот ці ксяндзу можна. А ён сядзеў, говорыць, галоднай куме хлеб на уме. Ён так сціх і пашоў роўненька гэты самы. І сціх і пашоў роўненька. І заўсёды бачна, што вось я што чытаў, што если это хваравітая, это ўжо трэба часамі лячыць у чалавека, які не выпускае ні з думкаў, ні са словаў, ні з вачэй. З вачэй сёння ў нас маем тэлефон, колькі хочаш, што хочаш, можна глядзець. Не выпускае з вачэй. Калі чалавеку ўсё, як кажуць, толькі прагне туды залезці. Калі чалавеку ў думках толькі там, пра нешта думае. Калі там толькі начинаюць, калі вось нават глянем на сродкі масавай інфармацыі, дарагія браты і сёстры. У них там на уме толькі хто дзесьці пашоў, асабліва заходнія сродкі масавай інфармацыі. І кажуць, жоўтая прэса, хто з кім ходзіць, хто з кім гуляе, хто з кім цалуецца, хто з кім абнімаецца. То есть гэта хворыя людзі, хворыя, то есть апантаныя д'яволам, я бы сказаў, людзі, якія намагаюцца ўсё зрабіць, каб вось сваімі апісаннямі вось гэта ўсё чалавецтва прыцягнуць да пэўнага, каб яны думалі, каб яны не вылазілі. Бог, я тоже таксама, Бог калісьці, калі стварыў чалавека, даў мужчыну і жанчыну пэўную энергію. Мужчыне, можа, троху больш гэтай энергіі даў. Але чаму даў? Каб не быў эгоістам, папросту. І да гэтага трэба падыходзіць заўсёды з розумам. Як сёння прачытаў гэтым, гэта вельмі небяспечна, гэтая пажадлівасць. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы павінны дбаць, вучыць дзяцей. Цяпер, маючы вось гэтыя сродкі, бацькі павінны трошачкі глянуць, куды ж дзеці глядзяць, чаго яны вучацца. Дарагія браты і сёстры, ксёндз ведае шмат. Я бы сказаў, за шмат. Мне часамі страшна становіцца, што далей будзе. Мне часамі страшна становіцца, што далей будзе. Калі вось дзеці, падросткі
паводзіць сябе аж так. Нават, можа, я так троху уже, напэўна, стараваты, неяк не было. Але ўсё раскручваецца, дарагія браты і сёстры, ўсё раскручваецца ў чалавеку, раскручваецца ад жыцця. І менавіта, як я заўважыў за сваё жыццё, калі шмат матных слоў прамаўляецца, анекдотаў шмат прамаўляецца, то есть, калі чалавек размаўляе на пэўныя тэмы пажадлівасці. І калі нават бацькі, яны не ведаюць, што сказаць, размаўляючы часамі з бацькамі, яны не ведаюць, як дзяцей павучыць. Ну і што, палажу там тое. Все раўно ж яны ідуць разам, невядома, што там будзе рабіцца. То есть людзі не знаюць, што з дзецям, як дзецям сказаць і што сказаць. Я заўсёды так, сённяшні псальм мне ўвогуле так крануў моцна ў сэрцы і гавару вам, калі вы не знаеце, чаго пажадаць, калі прыходзіце думкі розныя, вось гэты 41-й псальм, як маеш сілы, ды і той жа тэлефон пад бокам ёсць, ось так. Чух-чух-чух, 41 псальм. Націснуў на рускай мове, на ангельскай, хоць па-нямецку, хоць па-гебрайску, хоць па-японску, на яком хочаш мове. Прачытай, мала аднаго 2 раза прачытай гэты псальм. І будзеш знаць, каго пажадаць у сваё сэрца, каго найбольш прагне душа твая. Ось няхай гэтыя разважанні ось над этой хаця бы 9-й запаведдзю, больш да 9-й пажаданні, бо наступная месяц будзе 10-я запаведь, мы ўжо там пра пажаданні, якія хоча чалавек, а гэта пажаданні ўлады, гэта такое страшнае пажаданне, што ужас, і грошай, этого увогуле кошмар на ужасе пожадания. Зараз я тут все вот это вот основное нищится все. И войны все от грошей, от пожадания, дорогие браты и сестры. Пожадание. Христос говорит, прагнете, але не маете, молитесь, але не умеете просить. Вот, это ваше пожадание вылазите, вы ненасытные, кажа так, про чалавека. Паглядзіце, што робіцца. Это ўсё ад пажаданняў робіцца. Тая вайна, это ўсё ад пажаданняў. Зямлі мала, гэтага мала, грошай мала, ўсё крадуць, ўсё не накрадуцца. Часамі думаеш, як гэта чалавек, украў мільярд, што ж ты будзеш рабіць? Запхнеш хіба, куды ты іх запхнеш? Куды? Нам кажется, тым, каму не мае. Мы бы не кралі, мы бы падзяліліся. Вот, каб была возможность, то точно свіснули это. Як казаў мне один стары бухгалтер, грошы – гэта вялікая пакуса. Настолькі вялікая, што не кожны устаіць пры ёй. Настолькі вялікая, што не кожны устаіць пры ёй. І вось з гэтымі словамі хожу цэлае жыццё. Настолькі вялікая спакуса, што мала хто устаіць пры ёй. Перед імшою прышло мне СМС-сообщение от одного человека, потребуя стольки. Я так хлопнул по карманах. Каб не было, говорю, стройков, напевно, одолжил бы. А так еще и сам с долгов не вышел, да. Поэтому, так, дорогие браты и сестры, напевно, это может с одного боку неведомо что, але заўсёды гроші – вялікая спакуса для чалавека, вялікая спакуса. І не кожны ўстаіць. Бываюць людзі, самі не ведаюць, навошта і збіраюць іх, збіраюць, насабіраюць. Помните, як это в Советском Союзе яшчэ было? Старэйшыя, помните, сколько насабіралі і куды яны пашлі. О, было. А що ж думали, зараз насабіраю, що мне хватить. Радуйся, душа моя, веселися, а тут раз ограбили. И все. Добре. Поразважали троху. Нехай пан Бог береже. Читаємо 41-й псальм і будемо нам трохи веселей жити тоді в житті. Амен. Визнаємо нашу віру в одиного Бога, Отця,
Праз Езуса Христа, які памёр і воскрос, каб падарыць нас вечным жыццём, узнесём да Бога супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям радасную праўду аб уваскрасенні Христа. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны сведчылі аб воскрослым Христе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі дабрабыту і духоўнаму развіццю нашага народа. Цябе просім. Молімся за тых, каго Дух Святы адарыў сваімі выключнымі дарамі, каб сваім служэннем яны заахвочвалі ўсё больш людзей да веры ў Хрыста. Цябе просім. Молімся за людзей, якія страцілі надзею, каб уваскрослы Христос адарыў іх асаблівай ласкай. Цябе просім. Прашу Бога Усемагутнага за памерлую Ірэну і Збыслава, Філіповіч і ўсіх памерлых сем'яў Пока, Філіповіч і Макоўскіх, няхай абмытыя ў крыві Хрыста увойдуць у радасці Божыя. Цябе просім. Прашу Бога Усемагутнага, Духа Святога для ўсіх, ад каго залежыць спыненне воінаў, каб Дух Божы знішчыў гэтага дэмана пажадлівасці, які ёсць у іхніх сэрцах, пажадлівасці, вялікай пажадлівасці. Няхай Божы Дух ачысціць іхнія сэрцы, ачысціць іхнія думкі, каб хутчэй спыніліся войны, асабліва молімся аб спыненні вайны ва ўкраіне. Цябе просім. Малю і прашу Бога Усемагутнага таксама за ўсіх несправядліва асуджаных. Прашу для іх сілы моцы вытрываць выпрабаванні. Цябе просім. Я малюся таксама і прашу за ўсіх нашых ахвярадаўцаў аб благаслаўленні ў штодзённасці, благаслаўленні ў працы. Прашу таксама Пана Бога Усемагутнага за наш хор, наших артыстаў маладых, якія сёння ездзілі выступаць у Мінск на такую адарацыю Езуса Христа ў Найсвяцейшым сакраменце, якія стараліся праслаўляць Пана Бога. Гэта вельмі добра, асабліва ў Найсвяцейшым сакраменце. Бог блізка іх, няхай Пан Бог, які атуліў іх, сёння атуляе іх штодзённа ў іх жыцці. Цябе просім. І за ўсіх пілігрымаў папрашу, якія ездзілі ў Буцлаў, вось аб Божых ласкаў, каб іхняя паездка была і трывала ў іхнім сэрцы. Бог, Матка Найсвяцейшая, дарыла іх сваімі ласкамі, каб іхнія просьбы былі выслуханыя. Цябе просім. Міласэрны Божа, дзякуем Табе за ўсе дары Твае дабрыні і просім, навучы нас годна іх выкарыстоўваць праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сідайце, калі ласка. Христос Папа, ставший з гробу, алілюя,
брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутним. Няха. Милостивый Ойче, прими дары Твоего народа и учини, каб усе, хто праз вызнание веры и хрост атрымаў новое жыццё, досягнули вечного счастья. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. Гору серце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. А правды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы Тебе, Пане, заўсёды славили, а особливо в гэты день, больш урачисто обвещали Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, і Он узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вернуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спявают Тебе им хвалы неспынно, скликаючи. Святый, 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 нам Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Попра Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную моцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности з усім костелом у найсвятейший день з мертвых повстання Пана нашего Иисуса Христа. Праз Яго покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, чакаючага другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі найперш Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі, Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкава мацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся оказать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб ми були завсёды вольні від граху і заховані від усіляка неспокою, чекали исполнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єсуса Христа. От Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою. Супокой с Тобою. Баранку Божий, як Тебя речь на себе,
баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, і варте, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Молимся, просим Тебе, всемогутный Боже, ученика, приняти нами пасхальний сакрамент. Завсюди був дійсним у наших душах праз Христа Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною.
8 красавіка у панядзелак будзем літургічна святкаваць урачыстасць звеставання пана. У гэты дзень можна паўдзельнічаць у акцыі духоўнага усынаўлення ненароджанага дзіцяці, то есть дзіцятку, якому пагражае аборт, забойства. Святая імша у Стоўбцах будзе ў 9 і ў 19, у Новым Свержні а 18 гадзіне. 11 красавіка ўспамін чацвер, успамін святога Станіслава, біскупа і мучаніка. У аўторак, чацвер і суботу імша ў 19:00. У сераду і пятніцу ў 9:00. У сераду з пастырскімі наведваннямі буду ў Коласаве і Новаколасаве. В чацвер у Слабадзе пасля 17 гадзін. Вялікае дзякуй усім за актыўны ўдзел у пасхальным трыдуме. Асабліва колам ружанцовым, мужчынскаму колу ружы айца Фабіяна, за ўдзел у набажэнстве Вялікага чацвярга, за нясенне крыжа, за начное чуванне. Вельмі рады вашай адказнасці. Хай Бог благаслаўляе. Дзякую шчыра я таксама за усім людзям, якія стараліся на працягу і Вялікага тыдня, асабліва Вялікага тыдня, і за парадкам следзіць, і ўпрыгожваць усе нашыя дэкарацыі гэтыя, за тым, хто спяваў хорам нашым. Ну, нехай Боженька благаслаўляе, вельмі рады ў гэтай актыўнасці. Я дзякую шчыра таксама нашим актывістам з Карытас. Яны наведвалі і былі таксама з наведваннямі, з падарункамі такімі спецыяльна падрыхтаванымі і ў Мікалаеўшчыне, ў дзіцячым доме, і вось для дзетак інвалідаў таксама, якіх мы адведваем. Яны вельмі заўсёды радыя нашаму прыходу. Нехай Пан Бог благаслаўляе ўсіх. Шчыра дзякую. І дзякую таксама за вашы ахвяраванні на працы па добраўпарадкаванню касцёла. Мы амаль што завяршылі, ўсё зроблена, завяршылі, не амаль, але завяршылі вось гэта. І памалявалі на хорах, і плітку палажылі на хорах, на ступеньках. То есть у нас касцёл усё ў парадку. Зараз вось гэтыя недаробкі, якія засталіся, напрыклад, плінтуса ці што яшчэ. Але паціхоньку гэта таксама зробіцца, каб падрыхтаваць наш касцёл на асвячэнне. Дзякую таксама пэўнаму ахвярадаўцы, якая ахвяравала на завяршэнне рэстаўрацыі. То есть нам яшчэ абраз не аддалі, а грошы мы ўжо ўсе выплацілі за рэстаўрацыю абраза великага, які будзе тут вісець у нашым галоўным алтары. Вось там мастак і рэстаўратар яшчэ стараецца. Абраз вельмі вялікі, 3 метра 40 сантиметраў высоту. Поэтому вельмі стараецца, каб гэта ўсё зрабіць акуратна, добра. Вельмі прыгожы абраз будзе тут у нашым касцёле, кажуць, ад гэтага абраза мы будзем далей будаваць, праектаваць і будаваць алтар, вось галоўны алтар, які павінен быць таксама так прыгожы, як быў прыгожы ў нашым старым касцёле. У старым касцёле быў вельмі прыгожы алтар, адзін з найпрыгажэйшых алтароў Беларусі, нават, можам сказаць, такі быў вельмі прыгожы алтар. Ну, на жаль, што сталася, тое сталася, ўжо толькі можам жыць з такімі марамі трошачкі, як гэта было прыгожа калісьці. Вось, дзякую шчыра вам за ваше ахвяраванне працы, нехай Бог благаслаўляе. У ларку таксама ёсць малітоўнікі. У нас ёсць новыя часопісы велікодныя Аве Марыя, 4 нумар, можна набываць іншую каталіцкую літаратуру. Нехай Пан Бог благаславіць кожнага з нас. І зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Голови на благословлення у сьогоднішню пасхальну урочистість. Нехай благословить вас усемогутний Бог і милостиво заховає вас від гріховних спокусів.
раз у воскресения своего единородного Сына, одрадзіў вас до вечного жыцця, нехай наполнить вас духовными дарами. Бог, які пасля дзён муки Пана, наполнив вас великодною радостью, нехай допоможе нам дойти до радости вечной. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Помяни наш чудотворца, стал причиной оборонца. Нам шлях избавления покажи, край наш от лиха мироши. Помяни наш чудотворца, стал причиной оборонца. Нам шлях избавления покажи, край наш от лиха мироши. Помяни наш чудотворца, стал причиной оборонца. Нам шлях избавления покажи, край наш от лиха мироши. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданным служением поширались сярод братов и сестер познания ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і бороняє нас і нашу отчину от нападков злого духа. Праз Христа, Пана нашого.